Да, і потрібна допомога відавочцаў ДТЗ, якое адбылося ў Гомелі 14 кастрычніка. Прыкладна ў 21:30 вадзіцель на неўстаноўленай машыне рухаўся па вуліцы Белага і ў раёне прыпынку грамадскага транспарту вуліцы Каленнікава здзейсніў наезд на жанчыну-пешахода, пасля чаго пакінуў месца здарэння. Грамадзян, якія маюць інфармацыю аб гэтым здарэнні, да і просіць паведаміць па нумарах 68-40-84 альбо 68-84. 68-44-44.